Як ксяндзы вылечыліся. Жылі-былі 3 ксяндзы. Растаўсцелі яны так, што бяда. Што не рабілі, якіх лекаў не ўжывалі, нічога не дапамагае. Параілі ім дактары на воды ехаць. Можа, кажуць, вада з вас лішняе сала выцягне. Пайшлі ксяндзы па людзях грошы збіраць на дарогу. Зайшлі да аднаго чалавека, звалі яго чалавека Адась. Усё жыццё рабіў ён у панскім бровары. І надта быў здатны на всякія выдумкі. Выслухаў Алесь тоўстых ксяндзоў, падумаў крыху і потым кажа: «Навошта вам, паны ксяндзы, самім па людзях хадзіць? Пажывіце ў мяне трохі, а я за вас зараблю гэтую работу». «Добра, — кажуць ксяндзы, — для нас гэта яшчэ лепш, бо нам самім цяжка хадзіць». Прынёс Адась гарэлкі, пачаў ксяндзоў частаваць. П'юць ксяндзы, хваляць гаспадара. Вось які ж ён добры чалавек знайшоўся, нічога для божых служкаў не шкадуе. Напіліся дармавой гарэлкі і захрапелі на ўсю хату. Пакінуў іх гаспадар, а сам пайшоў да сваіх сяброў, броварскіх рабочых. Так і так кажа: «Памажыце, хлопцы, таўстых ксяндзоў вылечыць». «Гэта мы можам, — адказваюць сябры. Чым мы не дактары?» Пайшлі яны да Адася. Пераадзелі п'яных сонных ксяндзоў у рабочую вопратку і ўвечара перанеслі іх у панскі бровар. Бровар — это вінакурня. Віно дзелалі. Назаўтра прачухаліся ксяндзы, глядзяць. Дзе ж гэта яны? Паглядзелі адзін на аднаго і яшчэ больше дзіву даліся. Замест сутанаў на іх парваныя сялянскія світкі, на нагах стоптаныя апоркі. І ўсё такое ж, як у рабочых панскага бровара. Але нядоўга дзівіліся ксяндзы. Падышоў да іх панскі прыганяты. «Ды як, — крыкне, — вы чаго тут разлегліся? Марш бульбу насіць у катлы!» Прыганяты падумаў, што гэта пан новых рабочых наняў, а тыя прыйшлі сюды адлежвацца, а не работу рабіць. Хацелі ксяндзы заспрачацца з прыганятым, ды той і гаварыць не даўся, а пачаў свянціць іх бізуноў. Ксяндзы заенчылі: «Мы не рабочыя, а ксяндзы». Дык вы яшчэ і жартаваць з мяне ўздумалі?» І прыганяты зноў пачаў лупіць іх яшчэ мацней. Круціліся ксяндзы, бачаць, рады няма. «Пойдзем, — кажуць, — на работу». «Вось так бы адразу і гаварылі, — супакоіўся прыганяты, — а то выдумалі, ксяндзы, я вас наксенджу». Падумалі ксяндзы: «А і праўда, можа, гэта нам толькі прысніліся, што мы былі ксяндзамі». Пайшлі яны бульбу насіць. Узваляць ім рабочыя на плечы па мяшку. Тыя карэхчуць, а нясуць, толькі касаворацца на прыганятага з бізуном. Да поўдня цэлы капец бульбу перанеслі. Дужыя былі ксяндзы. Пасля абеду даў он прыганяты новую работу. Дровы пілаваць, а дровы трапіліся дубовыя, сукаватыя. Пілуюць ксяндзы і ўсё на сонца паглядаюць. І скора вечар. Дачакаліся так-сяк вечара і, не еўшы, тут жа каля цёплага катла паснулі, як забітыя. Назаўтра усхапіліся, паелі трохі бульбу разам з рабочымі, ды за пілу. Баяцца, каб зноў прыганяты не адлупцаваў. Робяць ксяндзы ў бровары разам з усімі, што трэба. Разам ядуць, разам спяць. Мінуў тыдзень, другі. Пачало з ксяндзоў сала спадаць, а праз месяц вырабіліся яны, як тыя харты. Паглядзяць адзін на другого і пазнаць не могуць. Так схуднелі. Мусіць, думаюць, гэта нас чэрці ўхапілі, ды засадзілі ў бровар на пакуту. Вось аднаго разу пасля работы паставілі адасёвы сябры ксяндзам гарнец гарэлкі, ды пачалі частаваць іх. Напіліся ксяндзы і заснулі без памяці. Узялі тады іх рабочыя, перанеслі да Адася ў хату, знялі брудную вопратку ды палажылі спаць. Прахапіліся назаўтра ксяндзы позна і аж калоцяцца, баяцца, што на работу праспалі. Пачалі хутчэй вопратку шукаць, але бачаць, ляжыць каля іх сапраўдна ксяндзаўскія сутаны. Дзівяцца ксяндзы, вачам не вераць. Тут заходзіць да іх гаспадар са скаварадой яечні. Запахла яечняй на ўсю хату, аж нос казыча.
Уставайте, уставайте, панове ксяндзды, каже гаспадар, снедаць пора. Аделіся ксяндзды ды за стол, ядуць і паглядваюць мочкі адзін на аднаго. Відаць, зноў сон сніцца. Паснедалі гэтак моўчкі, ды збіраюцца дадому. Адась кажа: «Пачакайце, панове, я ж вам яшчэ грошай не насабіраў на воды ехаць». «Не-не», замахалі рукамі ксяндзды, «не трэба нам водаў, мы ўжо вылечыліся». І кулям адзін за адным кінуліся да дзверы. Выскачылі ксяндзды на двор, ды ходу, кожны ў свой касцёл. І так шпарка памчаліся, што і на кані не дагоніш. Вот і сказачкі канец. А хто слухаў, маладзец.